Добрый дзень, паважаныя дарагія мае сябры. Сёння, 21 сакавіка, штогод адзначаецца свята Сусветны дзень паэзіі. Таму я віншую ўсіх паэтаў з гэтым святам і жадаю моцнага здароўя, кахання, натхнення, лёгкага пяра і прыгожай трапнай рыфмы. Хачу падзяліцца з вамі сваёй такой маленькай радасцю. 7 сакавіка дзяржаўнае выданне «Слуцкі край» выпусціла маю літаратурную старонку. Цэлая старонка маіх беларускіх вершаў. Дарэчы, хачу сказаць, што з гэтым выданнем я супрацоўнічаю 40 гадоў, з самага юнацтва, і мой першы верш быў надрукаваны іменна тут, у Слуцкім краі. Вось такая літаратурная старонка выйшла ў гэтым годзе. Мне вельмі прыемна, я ўдзячна рэдакцыі газеты за друкаванне маіх вершаў. І зараз я адзін з іх для вас прачытаю. Пакліч мяне ў вясну. Сёння бачыла цябе зноў, як звычайна насустрач крочыў. Ты — прычына маіх замоў у маўклівым бяссонні ночы. Ты — загадкавае цяпло, нібы сонца маё зямное. Ты — другое маё крыло і дыханне маё другое. Я у вочы твае зірну, зачаруюць яны адразу. Ты пакліч мяне ў вясну, дзе заўсёды мы будзем разам. Са святам, даражэнькія мае сябры, родныя душы.